Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Наша сённяшняя сустрэча будзе незвычайнай. У гэтай праграме кожны з вас сёння можа ўбачыць, як можна спалучыць малітву і касцёл са спортам і тэатрам. Хтосьці з вас скажа, што гэта немагчыма, а я сотнямі ўдзельнікаў парафіяды ў нашай дыяцэзе адкажу, так, гэта магчыма. Але аб усім па парадку. Паспрабаваць свае сілы ў розных відах спаборніцтваў прыехала больш чым 300 маладых вернікаў з усёй гродзенскай дыяцэзіі. Дэвізам сёлетняга мерапрыемства былі словы «Вера без учынкаў з'яўляецца мёртвай». Чацвёртая па ліку парафіяда распачалася святой імшой у касцёле безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі у парафіі Гродна-Паўднёвы, якую узначаліў ксёндз-біскуп Аляксандр Кашкевіч. На пачатку літургіі ксёндз Артур Малафей, галоўны арганізатар мерапрыемства, прывітаў усіх удзельнікаў парафіяды, а ксяндзу біскупу Аляксандру ад імя ўсіх парафіядаўцаў ксёндз Артур пад гучныя апладысменты уручыў сертыфікат і парафіядную кашульку, каб яго эксцэленцыя пачуваўся сапраўдным удзельнікам парафіяды. Напрыканцы літургіі удзельнікі спаборніцтваў урачыста вынеслі сцяг парафіяды, а пасля была складзена прысяга. Божа, дзякуй Табе за радасць, якую дае спорт і гульня. Дзякуй Табе за сяброўства, якое дзякуючы ім я адчуваю. Не дазволь, каб я быў у перамозе фанабэрысты, а ў паражэнні траціў надзею. Всё, што Ты стварыў, праслаўляе Цябе, таксама і чалавечае цела, якое цудоўным чынам Ты вылепіў з зямнога пылу. Дапамажы мне праслаўляць Цябе ва ўсім, а ў канцы дай мне ўзнагароду, якую Ты абяцаў пераможцу. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Як перад кожным вялікім мерапрыемствам, так і перад парафіядай, ксёндз Артур прамовіў словы, на каторыя ўсе чакалі цэлы год. Чацвёртую парафіяду дзяцей і моладзі гродзенскай дыяцэзіі аб'яўляю адкрытай. Чэрвеня 2009 год і адкрыццё першай беларускай парафіяды, якая адбываецца ў Гродні. Як гэта ўсё будзе, яшчэ невядома. Але вядома толькі адно, што ўсё ў руках Пана Бога. І таму ідзем уперад. Парафіяда – гэта назва, якая ўзыходзіць да старажытных грэцкіх спаборніцтваў, а таксама да хрысціянскага досведу супольнасці касцёла. Парафіяда – гэта не толькі метад інтэлектуальнага і фізічнага развіцця, але таксама і спосаб адкрыцця і пазнавання багацця і традыцый касцёла, евангельскіх прынцыпаў хрысціянскага жыцця. Арганізатарамі парафіяды з'яўляюцца айцы-піяры, пагэтаму шматвяковая традыцыя піярскіх школ усталявала змест і форму праграмы сустрэчы. Асацыяцыя парафіяда канцэнтруе свае задачы на працы з дзецьмі і моладзю, асабліва якія жывуць у складаных сацыяльных и матэрыяльных умовах. Сам проект собой подразумевает триаду, которая опирается на храме, стадионе и театре. И тут, наверное, можно говорить о прекрасном проекте, потому что дети и молодежь могут развиваться как личность во всех направлениях. Если будем говорить о храме, это касается души человека. Если будем говорить о театре, это касается интеллекта человека. А если будем говорить о стадионе, это касается физического здоровья, тела. Не зря говорят в народе: в здоровом теле здоровый дух. Заснавальнікам парафіяднага руху быў светлай памяці айцец Юзаф Йонец. Яго галоўная ідэя заключаецца ў адукацыі і выхаванні маладых людзей праз веру, культуру і спорт. Гісторыя парафіяды ўзыходзіць да канца 80-х гадоў 20-го стагоддзя ў Кракаве, калі айцец Юзаф пачаў распаўсюджванне парафіяднага руху на аснове каласантынскай духоўнасці і традыцыі піярскай школы.
У 1992 годзе ён заснаваў асацыяцыю парафіяда імя святога Юзафа Каласантыя. З тых часоў парафіятная дзейнасць стала важным аспектам, які спрыяе развіццю дзяцей і маладых людзей не толькі ў Польшчы, але і за ўсходнімі межамі краіны, а менавіта ў Беларусі. Образовательно-воспитательный проект, который мы, можно так сказать, позаимствовали у парафиады в Варшаве, инициатором которого является ксенц Юзеф Йонец, но сегодня, увы, это святый уже помяньте, мы говорим, ксенц, который погиб в катастрофе под Смоленском. Но, как видим, его дело дальше живет и процветает, и мы очень рады, что в свое время имели возможность познакомиться не только с ксенцем Юзефом, но также участвовать в парафиаде в Варшаве. И благодаря этому мы также постарались перенести парафиаду из Варшавы сюда, на наши реалии в Республике Беларусь, в костеле католическом. Перш за ўсё касцёл, гэтая частка праграмы парафіяды ўзмацняе веру ўдзельнікаў парафіяды. Важнае месца займаюць супольная або асабістая малітва. Гэта ў першую чаргу ранішнія малітвы, святая імша, адэрацыя Божага Слова, сакрамент паяднання і вячэрні зварот. Святыня. Сустрэча з іншым чалавекам у інтэлектуальным або спартыўным спаборніцтве упісана ў сустрэчу з Богам. Яна фарміруе нашае стаўленне да таго, што нас сустрэне на парафіядзе, перамога ці параза, радасць ці смутак, ласка ці грэх. Падчас парафіяды мы сустракаем Езуса ў слове і хлебе. Ёсць магчымасць слухаць і публічна чытаць святое пісанне. Усё гэта змяшчаецца ў Эўхарыстыі, якая з'яўляецца крыніцай і вяршыняй хрысціянскага жыцця, а ў нашай парафіяднай рэчаіснасці пачаткам і заданнем на гэты дзень. Надзвычай важнай для маладых людзей з'яўляецца магчымасць скарыстацца сакраменту паяднання, які адкрывае дарогу да Эўхарыстыі, камуніі, сяброўства з Богам у іншым чалавеку. Падчас парафіяды дастаткова таксама і спартыўных спаборніцтваў. Вось кароткі спісак таго, што адбываецца на парафіядзе. Гэта футбол, скачкі ў даўжыню з разбегу, настольны тэніс, шашкі, валейбол. Удзел у спартыўных конкурсах прымаюць як хлопцы, так і дзяўчаты. Давайце паглядзім, якая наша каталіцкая моладзь спартыўная. Стадыён. Адна з частак парафіяднай трыяды. Сабраў удзельнікаў спартыўных спаборніцтв на гродзенскім стадыёне Нёман. Урачыстым уваходам яны прайшлі на галоўны стадыён, несучы высока над галавой таблічкі з надпісамі сваіх мясцовасцей і парафій. Удзельнікаў прывітаў парафіядны камітэт на чале з дырэктарам стадыёна Францішкам Лецягам, які выступіў з прамовай і пажадаў усім поспехаў і высокіх вынікаў у спаборніцтвах. Пусть ваши соревнования победит сильнейший, но непобежденными должны быть. Вы должны гордиться тем, что вы участвовали в этой парафиаде, и чтобы она оставила след в вашей жизни. Эта парафиада для детей и молодежи является таким долгожданным событием, спортивно-религийным. Ну и надо сказать, что дети и молодежь долго готовятся, целый год, и с нетерпением ждут. Пасля малітвы і гімна удзельнікі парафіяды разышліся на памесцах, дзе праводзіліся спартыўныя конкурсы. Дзеці і моладзь паказвалі свае здольнасці ў розных відах спорту – бегу, футболе, волейболе, шашках, бадминтоне и іншых. Ну, вообще, меня посоветовали друзья поехать на парафиаду. Я сюда приехал первый раз, очень доволен. У нас распорядок дня такой: сначала мы молимся в костеле, чтобы у нас все было хорошо. Потом мы едем куда-нибудь, например, вчера ездили в музей, сегодня сюда приехали и занимаемся спортом. Сегодня вот играли в футбол, мы выиграли, довольны все. Я пришел еще поболеть за свою команду, за своих министрантов, друзей своих. Пришел познакомиться и найти себе новых друзей. Я очень рад, что есть такая парафиада, что можно показать свои таланты и показать, что я верю в Бога. Больше всего меня как организатора поразила искренность наших детей, их душевность. И здесь я, наверное, хочу сказать о уровне духовном, воспитании тех священников, настоятелей, которые работают в этих приходах, сестр законных, а также родителей. Это видно в общении, это видно в поведении не только в храме. Наверное, меня больше всего радовало то, когда многие умели поддержать своих прихожан, своих участников
из одного прихода тогда, когда они не добивались положительного результата, не выигрывали призовых мест. И когда, я помню, на стадионе проходила у нас легкая атлетика, даже был такой момент, что кто-то упал. Все не только, наверное, с переживанием, но с большой помощью поспешили поднять этого человека, чтобы как-то прийти ему на помощь. Но кроме этого, наверное, сама атмосфера передавалась бурными аплодисментами, независимо от того, какой приход участвовал и какие дистанции преодолевали участники. Тэатр – гэта частка парафіяды, якая адбываецца ў цудоўным касцёле на Дзевятоўцы. У межах гэтай часткі маладыя людзі сустракаюцца ў розных конкурсах – музычным, пластычным, конкурсе з жыцця і гісторыі касцёла. Але што ж я буду вам расказваць? Трэба паглядзець. Конкурсная праграма наступнага дня парафіяды аб'ядноўвала спаборніцтвы пад агульнай назвай «Тэатр». Яна распачалася конкурсам на веданне Бібліі і гісторыі жыцця касцёла. Найлепш у тэкстах зарыентаваліся вернікі самай малодшай катэгорыі. Лёгкімі дзецям падаліся пытанні, якія датычыліся нейкіх дзеянняў у Бібліі. Цяжкімі былі пытанні, якія патрабавалі ведання некаторых урыўкаў Бібліі даслоўна. На конкурсе малюнкаў удзельнікі павінны былі ў вобразах прадставіць сваё сведчанне веры. Дзеці выкарыстоўвалі пастэль, акварэль, аловак. Было цікава зазірнуць у некаторыя малюнкі. Працы дзяўчат пачыналіся з відарысаў жаночых вобразаў. На хлапечых малюнках прысутнічалі больш глобальныя сімвалы зямнога шару і голуба. Адным з самых відовішчных конкурсаў быў паказ малых тэатральных форм. Дзеці браліся за пастаноўку даволі складаных і глыбокіх тэм. Больш удзельнікаў сабралі музычныя конкурсы, рэлігійнай песні «Сакра-сонг» і конкурс «Музыка маім жыццём». Парафіядаўцы спявалі папулярныя хіты расійскай, польскай, замежнай эстрады, перараблялі песні, спрабавалі ставіць сцэнічныя нумары. А вообще весь день был наполнен такой радостью, светом и дружбой. Мы так все вместе помогали друг другу, все заботились друг о друге, подбадривали друг друга, все поддерживали, помогали в разных проблемах. И это так радостно, потому что когда есть такая возможность в Боге быть вместе, и нет такого соревнования, что кому-то что-то сделать назло. Нет, было только все вместе. Так было приятно, когда нас поддерживают, все парафии друг друга поддерживают. Это так радостно, радостно сердцу. На парафіядзе прысутнічала шмат гасцей як з Беларусі, так і з-за граніцы. Прадстаўнік генеральнага консульства Рэспублікі Польшча ў Гродні, спадар Яцек Даліва, спонсары парафіяды, спадар Баляслаў і спадарня Тацяна Івашко, спадар Станіслаў Занеўскі, а таксама спадарня Марыя Куель, прадстаўнік парафіяды святога Юзафа Каласантыя з Варшавы. Я знаю, что вы сами родились в Беларуси, правда, вы с этих земель, но вы уже долгое время в Польше. Расскажите, пожалуйста, какая молодежь в Польше и какая молодежь в Беларуси? Особенно хочется знать вот этой молодежи и дети, которые принимают участие именно в парафиаде. Они отличаются, они похожи? Чем, если похожи? Дети и молодежь похожи, конечно. У них видно один дух. Есть надежда в будущем, что вот через такую организацию, таких парафиад, молодежь становится тоже лучше. Она в себе имеет такие таланты, которые делятся с другими человеками. Конечно, парафиада важна, чтобы можно соревноваться, можно выступать в театре, а главным это, чтобы они встретились, что они могли вместе побыть с собой. Какие еще могут плоды принести парафиада, ну и какие она приносит? Вот столько сотрудничества лет уже длится, да, Варшавы и Гродно, и, наверное, это все видно. Вас как организатора, как координатора, что самое больше радует? Радует то, что молодежь, которая уже растет, и потом она включается в организацию. Они становятся уже потом организаторами. И как и в Польше, и та молодежь, которая приезжает потом как опекунами. Много тоже таких плодов, когда молодые люди становятся тоже священниками. То тоже их познали вот, на парафиаде особу, которая может их открыть, их призвание.
тоже много таких ситуаций, таких жизненных дорог, которые можно выбрать. И мне очень радует, что вот я с этого места, и, так можно сказать, сбылась моя мечта, что то, в чем тоже участвую, что мне такое призвание Пан Бог дал такую возможность встретить людей, и теперь могу делиться тоже со своими моими земляками, что я могу здесь быть. И организация, и молодежь, которая здесь связана с парафиадой в Гродно, и думаю, что это будет еще больше развиваться, и такую надежду имею, что она в будущем будет на целую Беларусь. Узнагароджванне пераможцаў, што працягвалася амаль 2 гадзіны пад дзіцячыя воклічы радасці за атрыманыя ўзнагароды. Кожныя агучаныя імёны пераможцаў суправаджаліся бурнымі апладысментамі. Стоячы на п'едэстале пад успышкі фотакамер моладзь, відаць, пачувала сябе сапраўднымі героямі. Некаторым удзельнікам было чым ганарыцца. Хтосьці вёз у парафію адразу некалькі медалёў. Па выніках усіх спаборніцтваў парафіяды каманда з Росі атрымала першае месца. Моладзь з гэтай парафіі упершыню удзельнічала ў спаборніцтвах, але адразу паказала найлепшы вынік. Другое месца ў агульным заліку ўзяла моладзь з парафіі святой сям'і з Ліды. Узнагароду за 3е месца павезлі дадому маладыя вернікі з парафій у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі і святога Язафата Кунцевіча ў Сапоцкіне. Усяго ў сёлетняй парафіядзе прыняло ўдзел каля 360 хлопцаў і дзяўчат з 27 парафій Гродзенскай дыяцэзіі. Мои дорогие, Бог таксама ушануе нас, калі мы будзем ушановаць Яго загады. Это тая вялікая надзея, для якой варта жыць на зямлі і заўсёды перамагаць. Не толькі у спаборніцтвах парафіяды перамагаць. Самая важная перамога – гэта перамога над сваімі грахамі, перамога над тым, што ў мяне з'яўляецца недасканалым. Вучымся заўсёды перамагаць і памагаць тым, якія не маюць такой сілы да перамогі. Няхай Бог нам у гэтым памагае, каб адкрывалі сюды радасць у яго сэрцы і за ўсё яго славілі, асабліва за тыя выдарэнні, якія Бог нам дае перажываць, і за гэтае выдарэнне часёды парафіяды нашай гродзенскай дыяцэзы. Хай яна увойдзе ў гісторыю, а Пан Езус хай напаўняе ваше сэрца, каб маглі зноў чакаць наступнай парафіяды і зноў прыехаць на ўжо 5-ю парафіяду і сумесна разам перажываць сваю адзінасць у Хрысце, як адна сям'я дзяцей Божых. Амен. Цяжка апісаць усе эмоцыі і ўражанні, якія спадарожнічалі удзельнікам сустрэчы. Парафіяда для іх – гэта не толькі спаборніцтвы са сваімі аднагодкамі, якія прыязджаюць з розных парафій. Гэта таксама магчымасць сустрэцца з цікавымі людзьмі, пазнаць адзін аднаго, а галоўнае – гэта спосаб быць маладым і адкрытым, адчувальным і добрым, давяраць і прысвяціць сябе іншым. Чацвёртая дыяцэзіяльная парафіяда дзяцей і моладзі ўжо завяршылася, а дзеці і моладзь ужо чакаюць наступнага года, калі Бог іх благаславіць, і яны зноў сустрэнуцца разам. Час нашай праграмы падыходзіць да канца. Высылайце свае прапановы. Тэм на наш адрес. Няхай Бог узмацняе нашу веру кожны дзень. З Богам!